Вітаю сябры, у гэтым відэа будзе пераказ першай кнігі з трылогіі Якуба Коласа на ростанях. Аповесць у палескай глушы пачынаецца з размовы маладога настаўніка Андрэя Лабановіча з бабкай Мар'яй, старожкай пры школе. Бабка Мар'я пытаецца ў настаўніка, ці баліць у яго яшчэ галава, альбо, можа, перастала ўжо. І Лабановіч адказвае: не баліць. Тады бабка Мар'я заўважае: гэта таму, што я пашаптала крыху. Бабку Мар'ю аднавяскоўцы, а таксама жыхары суседніх вёсак лічылі знахаркай. І калі Лабановіч запытаўся ў яе, ці не знаецца яна часам з нячыстай сілай, старожка перахрысцілася і папрасіла не ўспамінаць пра нячысцікаў. А Лабановіч сказаў, што ніякіх нячысцікаў не існуе, а таму і баяцца няма чаго. Малады настаўнік толькі тыдзень таму прыехаў сюды ў глухую палескую вёску Цельшына працаваць у сваю першую школу. Заняткі яшчэ не пачаліся, хоць ужо даўно пара было, і Лабановіч стараўся хутчэй усё падрыхтаваць. Ён любіў весці размовы з бабкай Мар'яй, і увогуле яму даспадобы прыйшліся палешукі, і іх гаворка, і то, як яны выглядалі. Перад тым, як пачаць сваю настаўніцкую дзейнасць, Андрэй Лабановіч накіраваўся ў воласць, у Хатовічы. І перш-наперш ён завітаў там да свайго калегі Саханюка. І амаль адразу ж Лабановіч зразумеў, што з Саханюком яны ніколі не стануць сябрамі. Саханюк быў настаўнікам у хатовіцкай школе ўжо 5 год, і жылося яму там някепска, нават гаспадарку сваю прыдбаў. Да ўсяго хатовіцкі настаўнік падыходзіў з практычнага пункту гледжання. Напрыклад, калі мясцовыя жыхары прасілі яго ліст напісаць, ён не саромеўся браць за гэта плату салам. Зазірнуўшы ў школьны журнал калегі, Лабановіч зразумеў, што асабліва няма чаму павучыцца ў Саханюка. Не так ужо далёка ён адышоўся са сваімі вучнямі. Затым калега пазнаёміў Лабановіча з мясцовай інтэлігенцыяй, спачатку з пісарам, які з гарэлкай не разлучаўся, і з яго памочнікам, Дубейкам, які фактычна вёў усю работу па воласці і лічыўся кандыдатам на пісарскую пасаду. Знаёмячыся з Лабановічам, Дубейка сказаў: «О, нашага палку прыбывае, вельмі прыемна, калі круг інтэлігенцыі павялічваецца». А затым Дубейка запытаўся ў Лабановіча, як той ставіцца да таго, каб у добрай кампаніі прапусціць чарачку другую. І калі пачуў у адказ, што новы цельшынскі настаўнік у карцешкі не гуляе і алкаголем не злоўжывае, Дубейка адразу ж страціў да яго цікавасць. Ну і які ж ты пасля гэтага інтэлігент, нібы казаў выраз твару Дубейкі. А затым Лабановіч паспяшаўся забраць свае пасылкі з кнігамі і сшыткамі для школы і развітацца з новымі знаёмымі, але Саханюк яго затрымаў, сказаўшы, што трэба пазнаёміцца з пісаранкамі, гэта значыць з дочкамі пісара, а то пакрыўдзіцца яшчэ. У кампаніі дзяўчат Лабановіч адчуваў сябе неяк няёмка, а таму трымаўся занадта сур'ёзна. І у выніку асаблівай цікавасці ў дзяўчат гэты настаўнік не выклікаў. Пасля Лабановіч і Саханюк накіраваліся да бацюшкі. Айцец Кірыл быў рады гасцям. Гэта быў маленькі, шчупленькі чалавек з жывымі цёмна-шэрымі вачыма. Айцец Кірыл гаварыў гучна і часта ад душы смяяўся, вось толькі не чулася ў гэтым смеху чамусьці радасці. Лабановіч папрасіў айца Кірыла, каб той правёў у яго школе малебен, бо заняткі звычайна распачыналіся з малітвы, так было заведзена. Айцец Кірыл пагадзіўся, але сказаў Лабановічу, каб ён не спяшаўся асабліва, бо ніхто не ацэніць яго намаганняў. Вучэнні вучы мужыка, а толку ад гэтага мала. Мужык гэта ж гультай, злодзей і п'яніца. Малады настаўнік быў уражаны тым, што айцец Кірыл так мужыка не любіць. І нават пакрыўджаны быў Лабановіч, бо ён жа і сам мужыцкі сын. І тады настаўнік адказаў бацюшку так: «А хто вінаваты ў тым, што мужык цёмны і жыве па-свінску? Гэта ж паншчына і сапсавала мужыка». Аднак, нягледзячы на знешне пагарлівыя адносіны да сялян, айцец Кірыл насамрэч шчыра клапаціўся пра сваіх прыхажан. І зямлю ім даў, і сенакос, і лякарствы дае, і добрым словам дапамагае. Ніколі ні ў чым не адмаўляе. Гэта словы матушкі. І Лабановіч у выніку вырашыў, што айцец Кірыл, магчыма, намнога лепшы за тых людзей, якія гавораць пра народ высокія словы. Калі малады настаўнік вярнуўся ў Цельшына, стараста вёскі Раман Круглы прайшоўся па хатах, прызываючы сялян аддаваць дзяцей у школу. І перад тым, як пазнаёміцца са сваімі першымі вучнямі, Лабановіч разважаў, чаму ён хоча навучыць дзяцей. Ім прыйшоў да высновы, што галоўнае – гэта абудзіць у вучнях крытычную думку,
каб яны пачалі думаць, разважаць, дашуквацца да прычын тых ці іншых з'яў, і тады яны, напэўна, захочуць зрабіць гэты свет лепшым. У першы дзень заняткаў, адпусціўшы вучняў дадому, Лабановіч вырашыў наведацца да свайго самага блізкага суседа, пана Падлоўчага. Яго прозвішча было Баранкевіч. Ён быў родам з Гродзеншчыны і паходзіў, як сам казаў, са старога дваранскага роду. Тутэйшыя жыхары лічылі Баранкевіча палякам, але сам пан Падлоўчы называў сябе ліцвінам. Настаўнік адразу ж звярнуў увагу на старэйшую дачку пана Падлоўчага Ядвісю. Гэта была дзяўчына гадоў 16 з тонкімі прыгожымі брывамі і шэрымі вачыма, у якіх скрыўся то жартаўлівы смех, то нейкае засмучэнне. Здавалася, што гэта дзяўчына шмат чаго перадумала і перажыла. У Ядвісі была малодшая сястра Габрынька і брат гадоў 9 Чэсь, які вучыўся ў Лабановіча. Яны жылі з бацькам і мачыхай. Іх маці памерла, калі Ядвісі было 10 год. Баранкевіч жаніўся другі раз, і яго жонка была кабетай ціхай і забітай. Як пазней даведаўся Лабановіч, пан Падлоўчы ў сям'і быў чалавекам жорсткім. Сваю першую жонку ён біў, ды і другая яго яўна баялася. Што прымушала яе цярпець жорсткі нораў мужа, гэтага Лабановіч не мог зразумець. Адметна, што з чужымі людзьмі Баранкевіч трымаўся зусім інакш. Усе лічылі яго чалавекам някепскім і нават прыемным. Такое ж уражанне склалася і ў Лабановіча, калі ён толькі пазнаёміўся з панам Падлоўчым. Баранкевіч успомніў добрым словам папярэдняга настаўніка, які працаваў тут, у Цельшыне. Гэта быў Турсевіч, зямляк і сябар Лабановіча, яго старэйшы калега і нават настаўнік. Лабановіч вельмі шанаваў і паважаў Турсевіча. Крыху паразмаўляўшы з панам Падлоўчым, Лабановіч застаўся ў кампаніі Габрынькі і Ядвісі, таму што іх бацька вымушаны быў кудысьці ехаць па службе. А далей у аповесці апісваецца здарэнне, як цельшынцы за свята паспрачаліся, не змаглі да згоды дайсці, у які дзень святкаваць уводзіны Прасвятой Богородицы. Адны даводзілі, што сёння, і іншае, што заўтра, дайшло да спрэчкі. А ў долі і акулі, якія даўно ўжо былі не ў ладах і знайшлі нагоду зачапіцца языкамі, зладзілі такі спектакль, што ледзьве не ўся вёска сабралася. Пальшыкі стаялі, глядзелі на тое, як жанчыны лаюцца і хапаліся за жываты. А потым усе разышліся. Ім адны святкавалі ў гэты ж дзень, іншыя на наступны, а некаторыя вырашылі 2 дні запар святкаваць, на усялякі выпадак. Тым часам у маладога цельшынскага настаўніка работа ў школе наладзілася. Ён укладаў усю сваю душу ў працу. Стараўся знайсці падыход да кожнага вучня. І тым не менш, Лабановіч часта перажываў, што ён робіць усё ж недастаткова, разважаў, як можна было б удасканаліць навучальны працэс. У выніку Лабановіч вырашыў, што трэба было б яму наведацца да Турсевіча, параіцца, і пачаў чакаць зручнага моманту. Час ад часу Лабановіч наведваўся да пана Падлоўчага, і ён пачаў разумець, што яму ўсё больш падабаецца Ядвіся. А потым неяк да сябе ў госці Лабановіча запрасіў арцельны стараста Бабініч, і там настаўнік пазнаёміўся з прыгажуняй Марынай. Вярнуўшыся дадому, Лабановіч параўноўваў у сваіх думках Марыну з Ядвісяй, і ён прыйшоў да высновы, што Марына знешне прыгажэйшая, затое Ядвіся была натурай жывой. Лабановічу захацелася убачыцца з Ядвісяй, тым больш, што і нагода была. Пакуль ён гасціў Бабініча, дзяўчына заходзіла да яго, хацела папрасіць кнігі пачытаць. Але Лабановіч вырашыў, што сёння ён да дзяўчыны не пойдзе. І папрасіў бабку Марыю, каб яна аднесла кнігі, адабраныя ім для Ядвісі. А сам Лабановіч выйшаў прагуляцца. І нечакана яму сустрэлася адна маладзіца з тых, што самі набіваюцца ў кампанію. І яна звярнулася да настаўніка. «Вам, мусіць, не весела аднаму». Лабановіч спачатку разгубіўся, а потым адказаў штосьці грубае і перайшоў на іншы бок вуліцы, каб быць далей ад спакусы і захаваць чыстае імя настаўніка. А потым была сустрэча з Турсевічам. Сябры шмат размаўлялі, разважалі на розныя тэмы, і Лабановіч у нейкі момант сказаў, што добра вось так сустрэцца з жывым чалавекам, пагаварыць, адвесці душу, а то сядзіш у гэтай глушы адзін, і штодзень дробныя клопаты, нецікава, мабыць, не вытрымае ён доўга ў гэтай глушы. І амаль адразу ж Лабановіч падумаў, успомніўшы пра Ядвісю, што вобраз гэтай дзяўчыны ўсё ж такі робіць цельшынскую глуш даволі мілым кутком. Сябры прагаварылі ўсю ноч, а на наступны дзень Турсевіч праводзіў Лабановіча да станцыі. Яны любаваліся краявідам, Лабановіч сказаў: «Наш край такі прыгожы, вялікі, разнастайны. Шкада толькі, што мы не хочам гэтага бачыць. Бо што такое наша Беларусь, заходняя акраіна Расіі? Мы адварочваемся ад свайго роднага, стыдаемся яго», нават са злосцю прамовіў Лабановіч.
і працягнуў свае разважанні. Мова беларуса асмеяна, годнасць беларуса прыніжана, у беларуса няма твару і няма імя. Лабановіч прапанаваў сябру летам адправіцца ў вандроўку па Беларусі. Можна было б назбіраць багаты матэрыял пра родную старонку. Турсевіч пагадзіўся, што гэта добрая ідэя, а затым ён падзяліўся з сябрам сваімі планамі. Турсевіч збіраўся паступаць у настаўніцкі інстытут. Лабановіч адказаў, што на яго думку інстытут – гэта тая ж самая казарма-семінарыя, якая канчаткова заб'е ў душы настаўніка ўсё жывое, зробіць з яго сухога кашчэя чыноўніка. І упершыню у глыбіні душы Лабановіч адчуў нават нейкую непрыязнь да сябра. Затым да самай станцыі яны ішлі моўчкі, але развіталіся сябры сардэчна. Вярнуўшыся ў Цельшына, Лабановіч наведаўся да пана Падлоўчага. Баранкевіча з жонкай дому не было, затое дзяўчаты яўна былі рады госцю, і ў іх кампаніі вечар прайшоў хутка і прыемна. А затым Лабановіч яшчэ доўга разважаў. Ён думаў пра Ядвісю. Настаўнік заўважыў, што дзяўчына, здаецца, ім цікавіцца, і што цяпер, ці гатовы ён звязаць з ёй свой лёс. І як жа яго мэты, якія ён ставіў перад сабой, а Лабановіча вабіла вольная праца ў розных кутках Беларусі. Ён марыў набыць веды, якіх у яго яшчэ не было. Жыццё толькі пачыналася, і ці не стане Ядвіся перашкодай? Такія пытанні задаваў сабе малады закаханы настаўнік Андрэй Лабановіч. Затым у Цельшына прыехаў Саханюк. Ён наведаўся ў школу да Лабановіча, сказаў, што цельшынскім настаўнікам, між іншым, цікавіцца адна прыгажуня, дачка каморніка, Людміла. Чакае, калі Лабановіч нарэшце завітае да яе. «Навошта? У яе і так шмат кавалераў», – адказаў Лабановіч. Але зусім не пра Людмілу прыехаў пагаварыць Саханюк, у яго была іншая справа. Саханюк прыехаў, каб сабраць з цельшынцаў так званую сыпку. Паводле пастановы, сяляне, чые дзеці вучыліся ў школе, павінны былі даплошваць настаўніку збожжам. Але пастанова была прынята да таго, як у цельшынцаў з'явілася свая школа і свой настаўнік. Раней яны аддавалі сыпку Саханюку, а цяпер Лабановіч сказаў, што Саханюк нічога не атрымае, бо гэта будзе няправільна. А праз некаторы час Лабановічу давялося развітацца са сваімі суседкамі. Габрынька і Ядвіся ехалі да сваякоў на Гродзеншчыну. Лабановічу было сумна ад таго, што некалькі тыдняў ён не ўбачыць Ядвісю, і ён запытаўся ў дзяўчыны, ці ёсць нешта, што ёй шкада тут пакідаць. Ядвіся крыху памаўчала, а потым сказала, што і сапраўды ёсць нехта, па кім яна будзе вельмі сумаваць. І яна пачала лашчыць свайго сабаку Негруся. Лабановіч крыху пакрыўдзіўся. А затым ён вырашыў, што яму трэба заняць свой вольны час нейкімі карыснымі справамі. І ў выніку Лабановіч сабраў у школе ўсіх дарослых цельшынцаў і выступіў перад імі з прамовай. Ён гаварыў пра сельскі ўклад жыцця, пра тое, як яго можна палепшыць, але хутка настаўнік зразумеў, што яго ідэі мала цікавяць цельшынцаў. Дзяўчаты пазіралі на хлопцаў, старыя пазяхалі. Затым Лабановіч вырашыў, што ён будзе весці дзённік. Але потым ён перачытаў свой дзённік і зразумеў, што піша ён пераважна пра Ядвісю. І гэты свой занятак малады настаўнік вельмі хутка закінуў. А аднойчы ён атрымаў ліст ад сябра, і ў канцы гэтага ліста сябр паведамляў, што памёр малады хлопец, якога добра ведаў Лабановіч і з якім ён разам вучыўся ў настаўніцкай семінарыі. Бабка Мар'я бачыла, як Лабановіч чытаў ліст, і яна падумала, што паніч, мабыць, атрымаў дрэнныя навіны. А Лабановіч і сапраўды блізка да сэрца ўспрыняў навіну пра смерць маладого хлопца, якога ён добра ведаў. Лабановіч часта думаў пра смерць, і можна сказаць, што ён нават баяўся яе. Ён успомніў, што Ядвіся часта гаварыла, што яна хоча памерці. Але настаўнік ніколі не верыў дзяўчыне. Не верыў, што яна ўсур'ёз гэта гаворыць. Ён быў упэўнены, што кожны чалавек хоча жыць. Але як жа самагубцы, як жа тыя людзі, якія самі пазбаўляюць сябе жыцця? Нібы ў нейкім трансе Лабановіч адчыніў шуфлядку ў стале, дастаў адтуль рэвальвер і падумаў, што трэба толькі прыставіць яго да віска, а там нічога не будзе. Цікава, як гэта? І тут ён рэзка адкінуў ад сябе рэвальвер, і яго рукі затрэсліся. Лабановіч пачуў палёгку, нібы пасля цяжкай хваробы. У пакоі зазірнула бабка Мар'я і сказала, што яна зноў крыху пашаптала, каб адхіліць ад паніча дрэнныя думкі. Лабановіч любіў прыроду, і ён часта выходзіў прагуляцца, каб палюбавацца на краявіды. І вось аднойчы зімовым днём ён гуляў па лесе і ўбачыў сані, у якіх ехала маладая прыгожая паненка. Мабыць, гэта тая самая краля, у якой няма адбою ад хатовіцкіх кавалераў, падумаў Лабановіч, ён меў на ўвазе Людмілу. Сані праехалі, Лабановіч пайшоў далей,
І затым ён вырашыў зайсці ў карчму. Заходзіць, а там за столікам сядзіць тая самая дзяўчына, якая не так даўно праязджала міма. І гэта была Людміла. Яна паглядзела на Лабановіча сваімі сінімі вачыма, усміхнулася яму, думала, напэўна, што ён падыдзе да яе. А Лабановіч узяў і выйшаў з карчмы. Затым ён нездавольна падумаў пра сябе. Вось жа дурань, падумае яшчэ, што я ад яе збег. А на вуліцы была бойка. Два мужыкі пабіліся з-за таго, што юшку не падзялілі, скрадзеную са школы, калі тая яшчэ будавалася. Усе глядзелі на мужыкоў, не разнімалі іх, бо ведалі, мужыкі паб'юцца ды супакояцца, так заўсёды бывае. А вось Лабановіч вырашыў мужыкоў памірыць. Аднаму з іх ён даў рубель, таму, каму юшка не дасталася. А потым з-за гэтага рубля мужыкі так шчапіліся, што ледзьве не пазабівалі адзін аднаго. Разважаючы пазней над гэтым здарэннем, Лабановіч думаў, што ўсё ж такі не разумее ён мужыцкіх звычаяў, хоць, здавалася б, і сам у мужыцкім асяроддзі вырас. Калі Габрынька з Ядвісяй вярнуліся, Лабановіч вырашыў, што ён не пабяжыць да іх адразу ж, і ён забраўся схадзіць у Хатовічы. Няхай Ядвіся яго пачакае. Ён выйшаў і тут жа спаткаўся з Ядвісяй. Яна якраз у той момант накіроўвалася да студні з вядром. Дзяўчына запыталася, куды гэты настаўнік сабраўся, а затым з хітрай усмешкай сказала: «І не шкада яму тут нічога пакідаць». «Вас мне шкада пакідаць», – адказаў Лабановіч, і яму ўжо нават расхацелася ісці ў Хатовічы, але не было як паварочваць назад. Лабановіч падумаў, што ўсё ж такі каханне – гэта нейкая хвароба, боль і пакута. У Хатовічах Лабановіч завітаў да айца Кірыла, а затым яго запрасілі на вечарыну да пісара. Там было шмат гасцей, і Лабановіч там нарэшце пазнаёміўся з Людмілай. Дзяўчына зацікавілася цельчынскім настаўнікам. Затым здарылася так, што Лабановіч крыху перабраў з гарэлкай, і Саханюк, ратуючы рэпутацыю калегі, непрыкметна вывеў яго з гулянкі і пакінуў сябе начаваць. Праспаўшыся, Лабановіч паспяшаўся дадому, і яму было прыкра за свае паводзіны. Пачыналася вясна, і аднойчы Ядвіся непрыкметна пранікла ў пакой настаўніка і пакінула на яго стале букетик першых веснавых кветак. А затым на вузенькай палосцы паперцы яна напісала «Мілы дурань» і палажыла гэтую паперку ў разгорнутую кнігу, якая ляжала тут же на стале. Лабановіч, заўважыўшы кветкі, зразумеў, што іх пакінула Ядвіся. А на наступны дзень ён разам з вучнямі капаў ямкі ў двары, каб пасадзіць дрэўцы, і тут да яго падышла Ядвіся. Ён ёй падзякаваў за кветкі. Якія кветкі? Ядвіся зрабіла выгляд, што ніякіх кветак яна не пакідала. А затым яна запыталася ў яго, ці не браў ён часам тую кнігу, якая ляжала разгорнутай на стале. Лабановіч сказаў, што не браў. І тады Ядвіся вырашыла ўсё ж такі забраць тую паперку, што яна пакінула ў кнізе. Яна зноў пракралася ў пакой настаўніка, і вось ужо яна амаль пакінула школу, але тут яе заўважыў Лабановіч. Жартам ён сказаў, што нікуды цяпер яе адсюль не выпусціць. Яна ў яго ў палоне. «Усе вы такія тыраны», – амаль з нянавісцю адказала дзяўчына. А затым яна пацалавала настаўніка і з сілай адпіхнула яго ад сябе. Гэтым вечарам Лабановіч адчуваў сябе самым шчаслівым. Ён зразумеў, што Ядвіся і сапраўды яго кахае. А назаўтра ён паказаў дзяўчыне грушку, якую пасадзіў у школьным двары на памяць аб ёй. А Ядвіся сказала, што яна вырве гэтую грушку, бо яна такая ж калючая і дзікая, як і яна, Ядвіся. Вялікдзень Лабановіча святкаваў пан Падлоўчага, там была таксама і Людміла, а затым надышоў час, калі вучні маладога настаўніка павінны былі трымаць экзамен. І вось за некалькі дзён да экзамена Лабановіч даведаўся, што Ядвіся збіраецца паехаць з Цельчына надоўга, а магчыма і назаўсёды. Яму бабка Мар'я сказала. Дзяўчына любіла весці шчырыя размовы са старожкай. І тады Лабановіч накіраваўся ў дом пана Падлоўчага, і Ядвіся пацвердзіла, што ў хуткім часе яна паедзе. Калі дакладна не ведае, калі тата скажа. «Але ж вы не паедзеце, пакуль я не вярнуся са сваімі вучнямі з экзамена?» – спытаў Лабановіч. А Ядвіся адказала, што, а можа, яна і ўвогуле нікуды не паедзе. Развітваючыся, Лабановіч пацалаваў яе, і Ядвіся дазволіла, таму што яна ведала, гэта іх апошні пацалунак. Да школы, дзе павінен быў адбыцца экзамен, Лабановіч з вучнямі дабіраўся на цягніку. Усяго ў гэтую школу 5-6 настаўнікаў прывезлі сваіх вучняў, якія павінны былі паказаць інспектару Хрысціцкаму, чаму яны навучыліся за год.
Інспектар з'явіўся важны як цар, і выгляд у яго быў вельмі строгі. Вучні пісалі дыктоўку, пераказ, рашалі задачы, а потым яшчэ атрымалі вусны экзамен. Лабановіч заўважыў, што адзін з настаўнікаў распрацаваў цэлую сістэму умоўных знакаў, каб яго вучні паспяхова напісалі дыктоўку. Напрыклад, калі трэба было ставіць коску, гэты настаўнік браў сябе за вуха. Калі дзве кропкі, ён праціраў вочы. Калі калішнік, то ён чухаў брыво, ну і гэтак далей. У выніку вучні гэтага настаўніка добра напісалі дыктоўку, ва ўсякім разе з сінтаксісам у іх праблем не было. Але ж вучні Лабановіча і без усялякіх хітрыкаў аказаліся сярод лепшых. Ядвіся збіралася пакінуць Цельшына яшчэ да таго, як настаўнік вернецца ў школу. Яна яму схлусіла, сказаўшы, што, можа, і ўвогуле нікуды не паедзе. У свой апошні вечар Ядвіся прыйшла да бабкі Мар'і, каб развітацца з ёй. Старушка сказала, што паніч кахае Ядвісю. Дзяўчына прайшла ў пусты пакой настаўніка, крыху пасядзела за яго сталом, пакінула ў кнізе паперку. А затым у двары яна надламіла грушку. Няхай ведае, што Ядвіся злая і нядобрая. Дзяўчына думала, што яна хацела б выпіць сваё шчасце да дна, але яна баялася, раптам на дне будзе атрута. Яна баялася расчаравацца і паўтарыць лёс сваёй беднай маці. А таму Ядвіся вырашыла так і пакінуць сваё шчасце недапітым. Калі Лабановіч вярнуўся, бабка Мар'я сказала яму: «Паехала наша паненка», і ў настаўніка сціснулася сэрца. А затым ён прамовіў: «Ну што ж, можа, там ёй будзе лепш». Ён заўважыў у двары надламаную грушку, а пазней, разбіраючы кнігі, знайшоў запіску. Ядвіся пісала, што яна хацела пабачыцца з ім, але калі б ён быў тут, ад'язджаць было б яшчэ цяжэй. Назаўтра Лабановіч напісаў прашэнне, каб яго перавялі ў іншую школу, і пачаў збірацца ў дарогу. Развітваючыся з настаўнікам, бабка Мар'я заплакала. А Лабановіч падумаў: адзін раздзел прачытан і загортваецца, ну што ж, гайда далей. На гэтым завяршаецца аповесць у палескай глушы. Пераказ астатніх 2 кніг трылогіі Якуба Коласа «На ростанях» будзе даступны спонсарам канала.